чакаецца і добра ўража лясных ягод брусниц і журавін поведамілі у маглёўскім лесспадаршым яднання теплня и дажи паспрыялігадніку льбо ж багаты журавінамі і брусницамі балочастые месцы на магилёўшыне гэта у белланіцкім клімовецкім аеповецкім лесгасах спецыялісты яшчэ раз нагадваюць что збираць ягоды можно толькі у отведзеенных отведзеныя термины от тыддні открылі сезон брусні а сезон журавін в области пачнется толькі 3 верасня лясные дары забараняются добыывать камбайнамі нельга збірать і нясп брусніцы, За парушэння правілу прадугледжана адміністратыўная адказнасць штраф да 20 базовых ведзячын.